З нами на сувязі аўтар і вядоўца міжнароднай праграмы «Прасвет» на Белсаце Сергей Пеляса. Сергей, вітаю. Адразу пытанне да цябе, якая ў цябе версія, уласна, магчымага перакідвання расійскага войска ў Беларусь можа быць? Так, прывітанне. Я тут не чакаю нейкіх сур'ёзных сенсацыяў у сувязі з публікацыяй беларускага юна і беларускіх чыгуначнікаў незалежных пра магчымае перакідванне расійскіх войскаў у Беларусь. Я бы хутчэй тут шукаў нейкія псіхалагічныя аперацыі па адцягненню увагі, дэцэпцыя, то бок спроба падмануць, прыхаваць сапраўдныя дзеянні, адцягнуць увагу, дэзінфармаваць. Вось гэта хутчэй бы я бы тут шукаў. Гэта расейцы вельмі любяць, яны прабуюць гэта паспяхова рабіць, не заўсёды атрымліваецца. І на самым верагодным сцэнаром гэта тое, што расейцы могуць перакінуць нейкую невялікую колькасць сваіх сілаў на тэрыторыю Беларусі дзеля таго, каб пад прыкрыццём нейкіх невялічкіх, не буйнога памеру вучэнняў паспрабаваць адцягнуць увагу часткі украінскіх сілаў ад фронту. Мы разумеем, што магчымае перакідванне расійскай тэхнікі і расійскіх людскіх рэсурсаў вайсковых на тэрыторыі Беларусі можа адбыцца на фоне спробы расейцаў правесці шэраг наступальных аперацыяў супраць Украіны. Тую аперацыю, якую мы назіраем цяпер на харкаўскім накірунку, якую прагназавалі эксперты за некалькі месяцаў, яна дакладна в той час прагназавана адбываецца. Рызыка таго, што расейцы могуць перакрочыць украінскую мяжу ў Сумской вобласці і яшчэ раз напасці на сумскі накірунак. Вось з гэтым я бы звязваў. То бок украінцы, у якіх досыць мала цяпер людскіх рэзерваў і тэхнічных, яны мусяць трымаць адначасова ўсцяж групоўку на мяжы з Беларусю і рэсурсы туды кіраваць, міны, тэхніку і гэтак далей. Дык вось, каб іх прытрымаць на мяжы, думаю, што расейцы і перакідваюць. Магчыма, гэта моя версія, магчыма, украінцы ўжо пачалі перакідаць з беларуска-украінскай мяжы сілы на ўсходні фронт, альбо планавалі гэта. Расейцы пра гэта даведаліся, альбо праз сваю агентуру на тэрыторыю Украіны, альбо паводле нейкіх іншых крыніцаў электроннай ці спадарожнікавай веткі. І, можа быць, у іх з'явілася канцэпцыя, каб на тэрыторыю Беларусі перакінуць свае сілы, альбо стварыць фікцыю, ілюзію, то есть пазарацыю, так, стварыць фейкавае перакідванне сілаў, каб паўстрымаць украінцаў ад таго, каб узмацніць усходні фронт сіламі з беларускай мяжы. І яшчэ я бы гэта не выключаў бы, што гэта можна звязаць са зменай міністра абароны у Расіі. Так, ён хутчэй тэхнакрат і будзе займацца расійскім ВПК, але новая асоба на пасадзе міністра абароны ці галоўнакамандуючага гэта заўсёды унесенне нейкіх карэкціровак у стратэгію вядзення вайны. То бок вось гэтыя фактары: змена міністра абароны і, магчыма, тое, што украінцы маглі ўжо думаць пра тое, каб узмацніць рэзервамі з беларускай мяжы усходні фронт, вось гэта магло расейцаў штурхнуць на гэтыя дзеянні. Вось акурат пра новага міністра абароны выказаўся расійскі палітолог Александр Марозаў у інтэрв'ю радыё «Свабода». Давайте паслухаем і вернемся да размовы. Чакаецца вялікае пераацэньванне таго, што Беларусь робіць для расійскай ваеннай машыны, што яна можа рабіць яшчэ, і наколькі можна зразумець, белавусаў будзе ставіць больш амбітныя задачы, чым гэта рабіў Шайгу. Такім чынам, ці можа у тым ліку белавусаў, які будзе ўбудоўваць беларускую эканоміку ў расійскі ПВК больш шчыльна, чым Шайгу, но як бы больш уцягнуць Беларусь у гэтую вайну, на твой погляд? Адбываецца паступовае ўцягванне Беларусі ў розных сферах у агрэсію Расіі супраць Украіны. Канешне, у канцы гэтай гульні, гэтай вельмі небяспечнай, я б сказаў, смяротнай гульні, якую Лукашенко пачаў, у канцы гэтага стаіць катастрофа яго рэжыма і, магчыма, нават і катастрофа Беларусі. Бо ўцягванне рэжыма Лукашэнкі і падкантрольных яму силовых ресурсов у войну будет означать утягивание Беларуси в войну, потому что белорусское войско, оно значной меры призывное, оно из народа.
Вось. І Беларусь не такая ўжо вялікая дзяржава, каб можна было так недзе схавацца ў бульбу, так бы мовіць. І гэты працэс ідзе. Гэта і меркаванае размяшчэнне ядравай зброі на тэрыторыі Беларусі. Да гэтага моманту няма ніякіх доказаў таго, што сапраўды ядравая зброя ёсць. Гэта і працяг, і такое хвалямі накатваецца эскалацыя крызісу міграцыйнага на межах з Польшай і Літвой. І гэта таксама заангажаванне удзел беларускага ВПК і агулам прамысловасці у з аднаго боку падтрымкі вайны Расіі супроць Украіны, наўпрост вытворчасць тавараў, прадуктаў для расійскага войска, але і пастаўка сыравіны рознай іннай і рэсурсаў для расійскага войска. Ну, хаця б апошні прыклад гэта продаж паліва апрацаванага на беларускіх НПЗ на патрэбы расійскага войска на фоне таго, што украінцы правялі серыю удалых атак супраць расійскіх НПЗ, і ў Расіі з'явіўся некаторы дэфіцыт паліва. Вось гэта ўсё будзе працягвацца. Я бы нават з гэтым звязваў, магчыма, і візіт Лукашэнкі ў Азербайджан, который цяпер адбываецца. Вядома, што Азербайджан гэта такі прыхаваны саюзнік Расіі, так? Праз Азербайджан адбываецца перакідванне розных санкцыйных тавараў. Гэта такі калідор санкцыйны паміж Еўропай і Азіяй з Кітаем, так, на канцы. І вось Лукашенко недарма там правёў закрытыя размовы. Мы не шмат ведаем пра іхні змест. Я бы не выключаў, што вось гэта таксама можа быць элементам уцягвання Беларусі ў вайну. Лукашенко ж, канешне, ён разумее, што яго ўцягваюць, выкруціцца асабліва немагчыма, то прынамсі хаця б на гэтым заробіць. Не можа ад гэтага адкруціцца, ну то хаця б паспрабуе на гэтым зарабіць. Вось такая ягоная тактыка. Ну і, канешне, найгоршы сцэнарый ён прабуе адкласці ў часе як найпазней, веручы ў тое, што можа быць да таго часу дамовяцца, будзе нейкае мірнае пагадненне, і ў выніку Бог яго памілуе, і беларускае войска не ўступіць у вайну. Часам вельмі цяжка ввогуле зразумець, дзе Лукашенко хлусіць, дзе кажа праўду, і уласна ёсць яшчэ меркаванне Вадзіма Мажэйкі. Давайте паслухаем і вернемся да размоў. Глядзіце, мы нешта робім на беларуска-украінскай мяжы, нешта, тут можа быць нейкі наступ, і відавочны сэнс гэтага блефа адцягваць увагу Кіева, войскі, інжынерныя магчымасці, адцягваць усё гэта на поўнач, каб гэтыя войскі, гэтыя супертанкавыя абарона, щоб ўсё гэта стаяла не на Донбасе, дзе ўласна ідуць баявыя дзеянні, а стаяла на украінска-беларускай мяжы. Тут цалкам зразумелая мэта гэтага блефа. Відавочна, што і надалей Мінск будзе гэта працягваць. А чаму б не працягваць? Таму вельмі важна у першую чаргу звяртаць увагу не на заявы Лукашэнкі, не на нейкія вось такія правакацыі, а глядзець на заявы амерыканскай выведкі і на дадзеныя таго ж беларускага віна з зямлі. Дадзеныя амерыканскай выведкі інстытут вывучэння вайны таксама сказаў, што гэта не выключана, што расійскае войска зноў з'явіцца на тэрыторыі Беларусі. Тут яшчэ вось што цікава. Сергей Лукашенко змяніў намесніка камандуючага вайскова-паветранымі сіламі, вось літаральна. А да гэтага 10 траўня, то бок некалькі дзён таму, звольніў генерал-маёра Віктара Гулевіча з пасады начальніка генеральнага штабу ўзброеных сілаў. Ці гэтыя перастаноўкі, на твой погляд, пра нешта сведчаць? Ну, звальненне Гулевіча, начальніка генштаба, досыць дзіўна. Мяне яно здзівіла асабіста. Тым больш, што гэта адбылося проста падчас і адно, і другое звальненне адбыліся падчас вось гэтай неанансаванай, нечаканай праверкі гатоўнасці сілаў, якія маюць выкарыстоўваць тактычную ядровую зброю расійскую. Бо гаворка ідзе пра выкарыстанне ядровай зброі тактычнай, якую пераносяць самолеты Су-25, то бок вайскова-паветраныя сілы, а таксама гаворка ідзе пра боегалоўкі, якія магла б пераносіць рэактыўная артылерія, канкрэтна «Іскандер». Чамусьці яшчэ в гэтай праверцы былі таксама прыцягнутыя паланезы, которые не переносяць. Ну, прынамсі, невядома пра то, каб яны пераносілі ядровыя боегалоўкі. Ну, можа быць, яны вырашылі все срэбра выцягнуць, пакласці на стол, все, што ёсць, всім уже там пахваліцца. Я подозреваю, што магчыма,
гэтае звальненне Гулевіча і агулам звальненні высокапастаўленых вайскоўцаў могуць быць звязаныя з тым, што Лукашенко недавно публічна выказаў незадавальненне праверкай іншай, праверкай вайскова-паветраных сілаў і сілаў супрацьпаветранай абароны. Узгадайце тое відэо, дзе Лукашенко наведвае гэты бункер, камандны пункт, і ён некалькі раз, 3 разы прынамсі паўтарае, што, маўляў, калі все тут чесна, калі вы мяне тут не ашукалі, все чесна показалі, праверілі, маўляў, сапраўды там не падмуфлявалі і цэлі, якія вы выстрелілі, яны былі рэальныя, іх сапраўды збілі, тады все окей, маўляў, так? Але дапускаю, што за кулісамі было не все окей, і вось па выніках гэтай праверкі, дзе аказалось, што не могуць яны збіць гэтыя цэлі, так, па нейкіх прычынах, сімуляваныя, і былі звольненыя высокапастаўленыя вайскоўцы. Таксама гэта можа быць звязана з тым, што беларускія войскі аказаліся не гатовымі да... То бок праверка гэта на самым пачатку показала, што беларускае войска не гатовае да выкарыстання расійскіх гэтых ядравых тактычных боегаловак, так? Гэта, я б сказаў, што досыць мала правдападобна, таму што мы да гэтага моманту нават не ведаем дакладна, ці яны нагул у Беларусі ёсць. Тое кароткае відэо, якое нам паказалі, дзе самалёты Су-25 лётаюць, так, а на самой справе перакінулі толькі 2 самалёты Су-25 з Ліды у мачулішчы на аэрадром пад Менскам. Нідзе на відэо, ні на фото не было бачна, што на гэтых самалётах прычэпленыя, замантаваныя нейкія хаця б вучэбныя рэплікі ці копіі ядравых тактычных бомбаў. То бок, гэта выглядала сапраўды як нейкае такое паказушнае шуканства, так, незразумела для чаго зробленае. Перасоўванне іскандэраў і іншых артылерійскіх ці рэактыўных комплексаў не было паказана ўвогуле. То бок, ці была гэтая праверка і што яна паказала? Вот з гэтымі праверкамі вайскова-паветраных сілаў, то бок магчымасці абараніць тэрыторыю Беларусі ад атакі з-за мяжы, а Лукашенко занепакоены магчымасцю удару, напрыклад, па мазырскім НПЗ. А мазырскі НПЗ ад мяжы з Украінай знаходзіцца на адлегласці 35 кіламетраў. Вось гэтымі неўдалымі вынікамі праверак я бы звязваў звальненне высокапастаўленых вайскоўцаў. А то, што яны супалі ў тым ліку з перастаноўкамі ў вайсковым кіраўніцтве Расіі, ці гэта таксама можа быць нейкім чынам звязанае? Тут я не маю ніякага меркавання, ніякай версіі. Канешне, першае, што кідаецца в вочы, што беларускіх высокапастаўленых вайскоўцаў знялі ў той жа час, калі знялі і Шайгу. Але тут ёсць пэўная розніца. Шайгу все-таки не вайсковец, хаця і мае статус ці званне генерала. Гэта такі, гэта цывільны міністр абароны, так? Ён нават у войску ніколі не служыў. Все жартуюць, так, пра ягоную спецыяльнасць у военным білеце. Ён па гэтай спецыяльнасці, не ведаю, жарце гэта ці сур'ёзна, ён оленевод, так? Хаця носіць генеральскія пагоны. Дык вось звольненыя беларускія высокапастаўленыя вайскоўцы, гэта сапраўдныя генералы, это сапраўдныя вайскоўцы. І тут я думаю, што прычыны ў чымсьці іншым знаходзяцца. Вельмі цікава было б даведацца, у чым жа гэтая прычына насамрэч, можам толькі разважаць. Дзякуй вялікі за гэты каментары. Сергей Пеляса, аўтар і вядоўца міжнароднай праграмы «Прасвет» на Белсаце, быў нашым госцем.